Не, я думаю, нам лепей до их не соваться. Ту-ту-ту, народ, стопи, давайте их завалим. Рон, мы что, с тобой разом не гуляли? Так, Рон, ми тут недавно побачили, що до інших гульців лепей увогуле не лізти. Мы молі паскешки. Не-не-не-не, нам треба нова стратегія. Починається. Ну і що на гэты раз придумал твой мегамозг, Рон? Психологічна зброя. Ясно. Так, погнали. Да я серйозно, почекайте. Я вам кажу про брудну сварку. А? Брудная сварка. Падчас перапалки забрацца ім у головы. Шталту ображать? Абражаць. Вынуць з іх усю душу, каб яны адчувалі сябе як апошнія нікчымы. Блин, ну не ведаю, мужик, это неяк токсично. Бен, тут усё таксічнае. Тут нават дрэвы атручаныя. Ды на таксічнасць уся механіка будуецца. Ладно, зразумеў. Гэта просто не зусім для мяне. Ой, да ідзі ты. Рон, саши за языком! Гэта ты ад бабкі сваёй набраўся? Мужик, это зусім па-за межамі, нават для цябе. Добра, але... Што ты адчуў? Ну, не ведаю. Я засмуціўся, разлаваўся, збянтэжыўся. На эмоцыях быў, так? І ты не зможаш цвяроза думаць. Будзеш рабіць памылкі. Так мы забярэмся ў іхныя галовы. Народ, не прымайце гэта блізка да сэрца, гэта проста тактыка. Чым крыўдней, тым лепей. Вы Боже, Роуэн! скеміў? Можа, ён і мае рацыю. Ты сур'ёзна? Ну не ведаю, Бен. Можа, нам каб нешта атрымаць, трэба быць больш агрэсіўнымі? Мне абрыдла, што мяне пастаянна валяць. Забі зяпу, Адам. Забіся, Адам. Менавіта. Абражай або абразяць цябе. Есці самому або стаць ежай. Хочаце, каб вас з'елі? Ну не... Так, ну ладно, давай паспрабуем. Супер. Тады хадзім і... Дзюкол. Погнали. Гей, ви! Ви купа нубов. Ти серйозно? Что? Осе у вас. Так тримать, брат, ух ти молодчинка. Так, ладно. Так, ви... Во, уже лепей, я вас зар... Так, идите я вас прямо... Так, а мамок ваших я возьму по самой локти, а потом... И коли... Мертвые... Будьте полюче... Идите, гулять у свой Counter-Strike. Так и будете молчать, никчем... Повторите, коли ласка, что вы хотели от моей мамы. Яна пакуль не дома. А что значит это? Вы сказали, вы хочете мою мать? Не-не, вы не паўтарайце, не трэба. Ну, Роуэн. А мне адкуль? Да скуль мне ведаць было? А что значит? Ён казаў, што возьме мяне і... А потым засуне локаць. Не, пацаны, я нічога не Ну что тут дети забыли увогуле? Ма, что значит? Давайте. Калі хочаце пабачыць нецэнзураваную версію гэтага відэа ад ВЛДЛ, то можна падпісацца на іхны Patreon. Там ужо нават цэлы сайт ёсць з іхным контентам, асобны. Ну а калі раптам хочацца пабачыць нецэнзураваную версію ў маім выкананні, то не трэба яна вам, паверце. Нічога добрага з гэтага не выйдзе. Я не ведаю, што яшчэ казаць, усё, жывы будзем, не памром.